Індыйскі штам коронавіруса выявілі ў лідскім раёне. Паводле санітарнага лекара раёну мутацыі характэрная для такога выгляду COVID-19. Гадзіна 21 наперадзе аб'ектыў. Галоўнае падсумаванне навінаў дня разам з Вілсатам. У студыі Кірыл Смяглікаў і ў скароце пра галоўныя навіны дня. Светлана Тихановская протягивая визит у США. Мы обсуждали, как сделать так, чтобы Belarus Democracy Act работал эффективнее. Суды, пиратрусы и затрымания не спыняются. Мы это уладу максимально приглушить любое нечадумство. 5 годов после забойства Паула Шарамета. У Пашиным лёсе так, ну, як у люстерку, я б сказала, адлюстраваліся праблемы ўсіх нашых 3 постсавецкіх краінаў. На вышэйшым узроўні Светлана Ціханоўская працягвае свой візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі. Напярэдадні адбылася яе сустрэча з дзяржсакратаром Эдвардам Білінкенам і ягонаю намесніцай Вікторыя Нуланд. А на сёння у Светланы Ціханоўскай запланаваная сустрэча ў Белым доме. У США знаходзіцца наш карэспандэнт Сергей Пацасоны, які пільна сочыць за хадой візіту. 3 дзень визиту Светланы Тихановской в Злучаные Штаты и 2 дзень вельми важных спотканий. На передадні Державный департамент Злучаных Штатов, а уже сегодня Белый дом. Спотканье распачалося о 12-й године мясцового часу, а 19-й по белорусским часе. Мая протягнуться до 12.30, то бок 19.30 белорусского часу. Это означает, что первые выники з'явятся крышачку пазней. Адразу пасля гэтага ўжо абвешчаная вялікая прэсавая канферэнцыя ў нацыянальным прэс-клубе, дзе Святлана Ціханоўская мае адказаць на пытанні журналістаў, а таксама падвесці першыя вынікі пасля таго, як выйдзе са спаткання ў Белым доме. Сустрэча ў Белым доме будзе цалкам закрытаю для журналістаў. Такія абмежаванні коронавірусу. Але ўнутры стала працуе камера тэлеканалу CNN, а гэта азначае, што некія кадры ўсё ж такі маюць з'явіцца знутры з гэтага спаткання, бо на сустрэчу не патрапіць нават фатограф Святланы Ціханоўскай. Безумоўна, вельмі важнае пытанне, ці прыйдзе на гэтую сустрэчу сам прэзідэнт Злучаных Штатаў Джо Байден. Да гэтага заклікалі шэраг амерыканскіх палітыкаў, а таксама уплывовае выданне «Вашынгтон пост». А сённяшняя раніца пачалася таксама з пытанняў і адказаў амерыканскім журналістаў. Гэта былі прадстаўнікі Wall Street Journal, Голасу Амерыкі, CNN і іншых выданняў. Святлана Ціханоўская распавядала пра санкцыі, пра кітайскую супрацу, пра паўночны паток, 2 дзеянні ў дачыненні Расіі, таксама тое, што адбываецца ў Беларусі. Пытанняў было вельмі шмат, сустрэча працягвалася амаль гадзіну, а таксама можна было на гэтай сустрэчы пачуць і пра першыя вынікі учорашніх перамоваў у дзяржаўным дэпартаменце ЗША, дзе Святлана Ціханоўская сустракалася з сакратаром Энтоні Блінкенам, таксама намесніцай сакратара Вікторыі Нуланд, дарадцам Дарэкам Шале. Была на гэтым спатканні і амбасадарка ЗША у Беларусі Джулі Фішер. Мы абсуждалі, как заставить, как сделать так, чтобы Belarus Democracy Act работал эффективнее. Это очень хорошая база, но нужно приложить немного усилий, чтобы увеличить эффект. Также мы, конечно, говорили о поддержке гражданскому сообществу. Мы рассказывали о том, какие репрессии сейчас в Беларуси, про средства массовой информации, про правозащитников, о том, что необходимо все-таки, чтобы шаги со стороны Соединенных Штатов были сильнее, смелее, быстрее.
Ужо неўзабаве чакаецца вялікая прэсавая канферэнцыя па выніках сустрэчы ў Белым доме, а пасля абеду Святлана Ціханоўская сустрэнецца шэрагам амерыканскіх палітыкаў, сенатары і кангрэсмены. І зноў беларускае пытанне тут будзе гучаць у цэнтры увагі. Таксама сёння яшчэ адна высокая сустрэча з кіраўніцай амерыканскага агенцтва міжнароднай дапамогі з падарыняй Самантай Пауэр. Візіт у Вашынгтоне працягнецца да пятніцы, пазней Нью-Йорк, Лос-Анджэлес, Сан-Францыска і ўсё гэта на Белсаце. Сергей Падсасонны, Белсат, Вашынгтон. Сінія бусы з людзьмі ў цывільным сёння пад'ехалі да жылога дому па адрасе Дзяржынскага 119, і там пачалася сапраўдная зачыстка. Наколькі моцныя рэпрэсіі пракаціліся сёння па Беларусі, Ірына Карніенка. Старшыню партыі БНФ Рэгора Кастусёва перавялі з турэмнай больніцы назад у СІЗА КДБ. Тэст на выяўленне анкалагічных маркераў у крыві Кастусёва паказаў вынік у два разы вышэйшы за норму. Рэгор Кастусёў праз адваката падаваў хадатайніцтва аб змяненні меры стрымання, але следства нават у такой крытычнай сітуацыі не пайшло на саступкі вязню. Раней я не заўважаў, каб Рэгор Андрэевіч так скардзіўся на стан здароўя, але цалкам ліст быў прысвечаны таму, што вельмі там дрэнна са здароўем, і што і потым даведалі, што там прыйшлі там аналізы, у якіх было там падазрэнне на анкалогію. Я думаю, што там вельмі сур'ёзна. Раней Рэгор Кастусёў ўжо звяртаўся да медыкаў з пухлінай. Тады хваробу ўдалося спыніць. Ва ўмовах СІЗА КДБ хвароба пачала прагрэсаваць. 2 ліпеня палітыка экстранна даставілі ў бальнічную камеру СІЗА. У яго былі праблемы з сэрцам, ціскам, задышкай і ацёкам канцавінаў. Рэгор Кастусёў у няволі з 12 красавіка, як адзін з фігурантаў справы аб замаху на Аляксандра Лукашэнку. Пісаў, што ён не разумее, што яго ўтрымаюць, таму што ўжо некалькі месяцаў не праводзілі ніякія следчыя дзеянні, то бок проста ён сядзіць у рэжыме чакання, і не ведае, колькі яшчэ пратрымаюць. Цяпер жа попыт вязняў за кратамі ускладніцца і новаўвядзеннямі ў крымінальна-выканаўчы кодэкс. Згодна з ім, асуджаныя змогуць атрымліваць грашовыя пераводы толькі ад сям'і. Раней адправіць грошы ў калонію маглі ўсе ахвочыя. Перадачы бандэролі маглі дасылаць толькі блізкія, родныя, і вельмі шкада, што зараз гэта стала распаўсюджвацца на грашовыя пераводы, бо у людзей, у якіх няма блізкіх родных, зусім ці ў Беларусі, пазбаўляецца магчымасці гэтай падтрымкі. Мне падаецца, што гэта такі захад у першую чаргу для палітычных зняволеных, паколькі іх ўжо вялізная колькасць, і гэта яшчэ адзін варыянт, як пазбавіць магчымасці людзей, я хочу дапамагаць і валантэрыць, аказаць хоць нейкую падтрымку. Тых, хто яшчэ застаецца на волі, працягваюць запужваць паказальнымі ператрусамі і затрыманнямі. 5 невядомых мужчынаў у цывільным правялі ператрус па месцы прапіскі старшыні руху за свабоду Юрыя Губарэвіча. Суд аб прыпыненні дзейнасці руху прызначылі на 27 ліпеня. З аналагічным ціскам сутыкнулася і грамадская арганізацыя «Звяно». Яе заснавальніца Таццяна Гацура-Яворская паспрабавала абскардзіць пісьмовае папярэджанне Міністэрства юстыцыі ў Менскім гарадскім судзе, але суд стаў на бок дзяржавы. Мы хацелі, каб прызналі гэта пісьмовае папярэджанне, адмінілі яго праз суд. Суд нам у гэтым адмовіў. Там было 4 пункты прэтэнзіі Мін'юста ў гэтай пісьмовым папярэджанні. 3 з 4 прэтэнзій у міністэрства Менскі гарадскі суд прызнаў слушнымі. Галоўныя спрэчкі паўсталі вакол пытання, ці адпавядае статуту дзейнасць звяна, звязаная з маніторынгам працы сістэмы аховы здароўя падчас пандэміі ковіду. Папярэджанне Мін'юсту можа быць падставай для ліквідацыі арганізацыі. Лічым гэта элементам ціску, таму што тое, што мы робім маніторынг працы сістэмы аховы здароўя, было вядома Мін'юсту ўжо год, больш за год як. 20 траўня 2020 года мы падавалі Мін'юст дакументы пра змену юрадрэса, і там спецыяліст аддзела гаварыў нам, што нам лепш не рабіць этот маніторинг. Правяранне і папярэджанне Мін'юсту зазналі з дзясятак грамадскіх арганізацыяў. Сярод іх Беларуская асацыяцыя журналістаў, рахункі якой сёння заблакавалі паводле пастановы следчага камітэту.
Зачистка адбылася сёння гэтак сама ў доме па адрасе Дзяржынскага 119, вядомым пратэставай актыўнасцю сваіх жыхароў. Сілавікі выключылі ў шматпавярховіку камеры і пайшлі па кватэрах з ператрусамі. У жыхароў шукалі нацыянальную і пратэставую сімволіку, праглядалі телефоны. Мэта ўладу максімальна прыглушыць любое іншадумства, і паколькі мы разумеем, што це вялізная колькасць людзей, то любыя людзі, дзе хоць нейкім чынам пакінулі свае сляды, там у выглядзе падсветкі акон, ці проста паперкі на вокнах, ці там любая сімволіка, любыя каментары, па якіх можна людзей апазнаць, гэта будзе падстава для дадатковай увагі, для вопшукаў, для затрыманняў, для гэтых запісаў. І я думаю, што на гэта накіраваны зараз амаль усе сілы гэтых органаў. На думку праваабаронцы, запужванне пры дапамозе ператрусаў і затрыманняў не скончыцца да моманту, пакуль будзе існаваць хоць якая альтэрнатыўная думка ў Беларусі. Ірына Карніенка, Белсат. Яшчэ 30 сотняў дадалі да арышту Паўлу Вінаградаву. Гэта пакаранне за нібы паўторнае парушэнне парадку арганізацыі ці правядзення масавага мерапрыемства. Гэтак вядоўца праграмы «Гэта ж Вінаград» на Белсайце не выйдзе на волю пасля 15-дзённага арышту. Да таго ж, у дачыненні Паўла праводзяць праверку на датычнасць да крымінальнага злачынства, паведаміла ягоная жонка Святлана Вінаградава. Яшчэ 11 асобаў у Менску асудзілі на тэрміны ад 5 да 9 гадоў зняволення за так званы ўдзел у масавых беспарадках. А суд цэнтральнага раёну Менску задаволіў патрабаванне пракурора 2 гады абмежавання волі без накіравання ў калонію для Артёма Суворава. Яго прызналі вінаватым у абразе прэсавай сакратаркі МУС Вольгі Чамадановай. Артём Сувораў напісаў летась у верасні пад адным з пастоў Вольгі Чамаданавай у Інстаграм абразлівы допіс. Маладзён паведаміў, што цалкам прызнае сваю віну і раскаяваецца. За маральную шкоду Чамаданава папрасіла, каб падсудны перавёў нейкую суму грошаў на карысць дзіцячага дома ў Баране. Сувораў пагадзіўся добраахвотна пералічыць 2000 рублёў. Ён застаецца пад падпіскай аб нявыездзе. У гэты дзень 5 гадоў таму забілі вядомага беларускага журналіста Паўла Шарамета. Аўта, у якім ён ехаў на працу, узарвалі. Забойства выклікала шырокі рэзананс. Крымінальную справу распачалі адразу, аднак вінаватая не знойдзеная па сённяшні дзень. Хто забіў Паўла Шарамета? Адказу на гэтае пытанне няма дагэтуль, але ёсць версіі і людзі, якія не даюць забыцца пра гэта. Надзея Бельская працягне. 7.45 раніцы ў Кіеве. Мужчына без прытомнасці на асфальце – вядомы беларускі журналіст Павел Шэрэмет. Яго не стане праз некалькі хвілінаў у карэце хуткай дапамогі. На гэтых кадрах з камераў відэаназірання бачны момант выбуху. Гэта здарылася на перакрыжаванні вуліцаў Багдана Хмельніцкага і Івана Франка ў Кіеве. Павел Шарамет жыў і працаваў непадалёк. Той раніцай ён, як і звычайна, ехаў аўтам на радіо «Весці». Ад дому паспеў ад'ехаць некалькі дзясяткаў метраў. Редакция «Радио Вести» выясняет подробности трагедии и подробности в ближайших выпусках новостей. Цяпер на месцы забойства мемарыял, змяты ліст паперы, адліты з бронзы, як сімвал журналісцкага слова. Другі год запар у гадавіну смерці Паўла ягоныя калегі і сябры збіраюцца тут, каб ушанаваць памяць загінулага. У мяне ця футболка, вона з... У мяне гэтая футболка на з першых гадавінаў, калі Паўла забілі. Я апранаю яе кожны год, і вось ужо пяты раз запар. І кожны год я спадзяюся, што гэта апошні, калі я яе надзяваю, і больше на мне не спатрэбіцца. Я змагу яе выкінуць. Але штогод не прыходзіцца яе апранаць і прыходзіць сюды, каб нагадаць, што забойства не раскрытае. На забойства Шарамета ўкраінскія ўлады адрэагавалі імгненна. На аператыўным паседжанні ў той жа дзень Пётр Парашэнка назваў расследаванне справай гонару. Прыярытэтнай версіяй матыву забойства назвалі журналісцкую дзейнасць загінулага. Вжыты всі заходы для того, щоб в найкоротшы тэрміны цей злочын было раскрыта. Аднак праз год справу засакрэцілі. Яшчэ праз 2 гады затрымалі падазраваных. Арганізатарам тэракту следства называе Андрэя Антоненку, выканаўцай, якая падклала выбухоўку, Юлію Кузьменку. Маўляў, такім чынам удзельнікі антытэрарыстычнай аперацыі на Донбасе хацелі дэстабілізаваць становішча ва ўкраіне. Абое адмаўляюць сваю датычнасць да забойства. Мы не слышым новыя даныя, мы в том числе видзім странныя паведзенне ў судзе.
подозреваемых отпускают под домашний арест, при том, что ничего не меняется, да, вот как бы в своем деле. Журналисты знайшли інформацію про сачэння СБУ, про іншыя рэчы, і следства намагалася гэта схаваць ад грамадства. Шарамец заўважаў, што за ім сочаць, і распавядаў пра гэта сябрам і калегам. Няма адказу на пытанне, што адбылося. Ось у Пашыным лёсе, так, ну, як у люстэрку, я б сказала, адлюстраваліся праблемы ўсіх нашых трох постсавецкіх краінаў, якія ніяк не пазбавяцца наступстваў гэтай савецкай сістэмы, калі журналістаў за прафесію можна забіваць. Існуе яшчэ адна версія забойства Паўла Шарамета. На пачатку года еўрапейскае выданне EU Observer абнародавала аўдыёзапіс размовы з голасам, падобным да голасу былога кіраўніка КДБ Беларусі Вадзіма Зайцава. На ім абмяркоўвалася магчымасць забойства палітычных апанентаў Лукашэнкі. Каманда праграмы «Белсату. Давайте разбірацца» правяла свае расследаванні гэтай версіі. Рэпартаж глядзіце адразу пасля аб'ектыву ад 21-20 паводле Менску. Надія Бельская, Белсат. Лукашэнка падчас сённяшняй нарады даручыў сур'ёзна падысці да пытання кадравага камплектавання беларускіх дыппрадстаўніцтваў у Еўропе. Паводле яго, шмат хто з дыпламатаў вырашыў адсядзецца, а чыноўнікі, якія не прыносяць фінансавую карысць дзяржаве, не патрэбныя. Слушайте, ну зачем нам там дзяржаць кучу дыпламатаў, если мы вообще с ними не торгуем? А политические отношения, дипломатия, ну, она не просто отсутствует, она во вред государству. Ну, если там надо один посол и помощник, ну, оставьте их, снимите им двухкомнатную квартиру и пусть работают. Подеи же, которые разгортываются вокруг Беларуси, Лукашенко назвал войной. У отповедности с гэтым заявил про потребу скорректовать замежнополитичную стратегию. Скоротить дипломатов у Европе Лукашенко не бы давал загад яшчэ раней, але гэты процесс ішоў марудно. Сярод іншага згадаў об пазбаўленні дипломатичного рангу Паўлы Латушкі. Ды шэрагу перадусім европейских амбасадаров, якія летась выступили супраць гвалту, ці долучилися до офису Светланы Тихановской. У топ-10 галоўных гандлёвых партнёраў Беларусі сёлета ўваходзяць такія краіны Еўропы, як Украіна, Польша, Нямеччына, Нідэрланды і Літва. Выказаўся на нарадзе з амбасадарамі Лукашэнка і пра крызіс з мігрантамі на беларуска-літоўскай мяжы. Рост мігрантаў паводле яго справакаваны палітыкай шэрагу краінаў еўразвязу. Узмацняць жа ахову на мяжы Беларусь не будзе, пакуль дзеяць еўрапейскія санкцыі. Між тым, афіцыйная Вільня папярэдзіла беларускі рэжым пра новыя санкцыі ў выпадку працягу шантажаванняў Лукашэнкі. Падрабязнасці у Владзіміра Старыковіча. Раней на ахову мяжы Беларусь атрымлівала частку грошай ад еўразвязу. Цяпер гэтага фінансавання рэжыму Лукашэнкі не вылучаюць, а ўзмацняць кантроль за свае сродкі Беларусь не будзе. На гэтыя ды папярэднія заявы адносна міграцыйнага крызісу адрэагавалі ў Літве. Літоўская МЗС назвала прапанову дапамогі за грошы і заявы пра злачынныя групоўкі на тэрыторыі Літвы шантажом, ды паабяцала, што ініцыюе новыя санкцыі ў дачыненні афіцыйнага Мінску. Можно даже круг этих санкций еще расширять, так что возможности есть, если будет политическая воля, я думаю, что повлиять на этот режим точно можно. Почти уверен, что наши спецслужбы готовятся ко всем сценариям. Министр замежных справ Литвы Габриэлюс Ландсбергіс про социальные сетки звернулся до іншаземных громадянов, которые планируют нелегально трапить у еўразвяз праз Беларусь. Вам кажут, что тут вы сможете працаваць и жить, а яны забяспечаць, каб вы перасяклі мяжу. Праз некалькі дзён падманшчыкі, якія цесна працуюць са злачынцамі і беларускім дыктатарам Лукашэнкам, прывязуць вас ночу да мяжы з еўразвязам, пакінуць у лесе і скажуць: «Ідзіце туды, там ніхто не ахоўвае, там Еўропа». Тут вас затрымае памежная ахова, размесціць у намётавым мястэчку. Паколькі вы сталі саўдзельнікамі злачынства, на жаль, ніхто з вас не атрымае статусу палітычнага ўцекача. І вы вернецеся дадому, толькі без грошай, якія заплацілі.
Европейское агентство помежной и береговой аховы «Фронтекс» выказало солидарность с официальной Вильней у оценки роли режима Лукашенко в провокации помежного кризиса. По словам выконавчего директора агентства «Фронтекс» Фабриса Лежеры, миграционный кризис был створен и подсилковывается политическими спробами выкористовывать незаконную миграцию у якости рычага уздеяния ці реакции на санкции, принятые ее развязом у относинах до Беларуси. Агентство пропонует Литве в опыт у развитии махчимостей для вертания мигрантов на родзиму. Учора «Фронтекс» выказала готовность повеличивать свою присутность на меже с Литвою до 60 працовников, помежного патруля, 30 транспортных сродков и 2 вертолетов. Та реакция от Фронтекса, Брюсселя, то есть Чарльз Мишель же здесь был, и Урсула фон дер Лейен, это показывает, что это воспринимается серьезно на высоком уровне в Евросоюзе. За минулые сотни литовские помежники затримали на меже еще 41 человека. Усяго с початку 2021 года 2158 особов. Это у 26 разов больше, чем за увесь 2020 год. Владимир Старикович, Белсат. И покуль это усе новины у выдания объективу, больше оперативной информации глядите у нашем телеграм-канале и социальных сетках Белсату. А у студии працевал Кирилл Смягликов. Доброго вам вечера. Заставайтесь с Белсатом.